Шесті Дзедаў Марозаў на Савецкай плошчы распачалося з незвычайнага флэш-моба, прымеркаванага да перадачы статусу культурнай сталіцы. На думку галоўнага Дзеда Мароза, магілёўчане пачэснае званне апраўдалі. В этом году они были самыми культурными, а и остаются быть культурными. Мы же пели песни, стихи читали, подарки дарили. А поўдні 350 дзядулі і хунушак выстроілі назву горада на Дняпры. Пасля чаго пад кіраўніцтвам галоўнага Дзеда Мароза рушылі да навагодняй елкі. Казачныя героі прайшлі па пешаходнай Ленінскай і накіраваліся да плошчы Леніна. Вясёлы настрой падтрымліваў духавы аркестр і самі магілёўчане. А галоўнакамандуючы Дзед Мароз рапартаваў мэру горада Владзіміру Цумару пра поўную гатоўнасць да навагодніх святаў. Дзеды Марозы і снегурачкі горада Магілёва ответственно подготовились к новогодним праздникам и рождественским и готовы к Новому году и Рождеству. Рапорт сдал Мороз Иванович Рождественский, генерал-полковник новогодних войск. И вось 1500 новогодних агеньчиков зазяли. Головная елка в области запали. Далее традиционный карагод, концертная программа и, конечно, подарунки. Как же без них? Много видела Деда Мороза. А кого еще? Снегурку. Понравилось? Празднично, конечно, бежали за Дедом Морозом. Опоздали, пока приехали. Вось так, магілёўчане першими распачалі чаргу новогодніх святаў. Чаканні казкі дарыць один одному шырае пожаданні. Счастья, здоровья, успехов и удач в новом году. С Новым годом, Могилёв! С Новым годом, Могилёв! С Новым годом, Могилёв! Ура! Седа Каспарова, Алена Соловьёва, Александр Тарасов, «Новини регион».